Добрый день, меня зовут Мартин Пугач. Я живу ў Беларусі, у горадзе Мінск. Я вельмі люблю маляваць. Я ўжо некалькі год займаюся ў студыі «Залаты танк». Там мы вельмі часта малюем птушак. Яны такія прыгожыя і свабодныя. Нават назва нашай студыі падыходзіць да конкурсу «Злёту птаха» з вышыні птушынага палёту. Калі я даведаўся пра конкурс, мне адразу схацелася намаляваць нешта асаблівае. І вось мой малюнак атрымаў узнагароду. Гэта так нечакана і радасна. Я маляваў яго з любоўю. І мне вельмі прыемна, што вам ён спадабаўся. На жаль, у гэтым годзе я не змагу прыехаць на ваш цудоўны фестываль у Галілеі. Але я вельмі рада за астатніх удзельнікаў. Я буду марыць, што калі-небудзь я ўсё-такі патраплю на яго. А для гэтага мне трэба будзе яшчэ больш старацца. Бо трэба будзе намаляваць нешта, што будзе яшчэ больш неверагодна прыемнае. І атрымаць якое-небудзь месца ў конкурсе. Але марыць бываюцца, калі не здавацца, праўда? Дзякую вам яшчэ раз, што звярнулі ўвагу да маёй працы. Жадаю ўсім астатнім удзельнікам поспехаў, цудоўных ідэй, натхнення і вясёлага фестывалю. Да пабачэння!